Чытанне святого Евангелия паводле Марка. Праз некалькі дзён Езус зноў прыйшоў у Кафарнаўм. І разышлася вестка, што ён у доме. Адразу сабралася столькі народу, што ўжо не было месца каля дзвярэй, і ён прамаўляў да іх. Прыйшлі да яго чацвёра, якія неслі спаралізаванага. Не маючы магчымасці прынесці яго да Езуса за натоўпу, разабралі страху, дзе ён быў, і, зрабіўшы дзіру, спусцілі насілкі, на якіх ляжаў спаралізаваны. Езус, убачыўшы веру іх, сказаў паралізаванаму: «Дзіця, даруюцца табе грахі твае». Там жа сядзелі некаторыя з кніжнікаў і разважалі ў сэрцах сваіх: чаму ён так гаворыць? Ён блюзнерыць. Хто можа дараваць грахі, калі не сам Бог? Езус адразу ж, даведаўшыся ў духу сваім, што яны так думаюць, сказаў ім: «Чаму так думаеце ў сэрцах вашых? Што лягчэй, ці сказаць паралізаванаму: даруюцца табе грахі твае, ці сказаць: устань, вазьмі насілкі свае і хадзі? Але каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае на зямлі ўладу дараваць грахі, і кажа паралізаванаму: табе кажу, устань, вазьмі насілкі свае ды ідзі дадому свайго. Той адразу ж устаў і, узяўшы насілкі, выйшаў перад усімі, так што ўсе дзівіліся і славілі Бога, кажучы, што ніколі такога не бачылі. Хвала Христу, дорогие браты и сестры! Вітаю вас у нашем покое лекцию Дивина, покое, где мы прагнем разважать над текстом Святой Библии. И сегодняшний урывок, який святая литургия католического костела дае нам до разважания, здесь концентрируя нас вокруг хворобы, якая называется паралич. Менавіта такого хворага, паралізаванага хворага, сёння прыносяць Езусу Христу, для того, каб ён яго аздаравіў. Браты і сёстры, параліч – гэта вельмі страшная хвароба. Мы заўсёды вельмі часта кажам, што жыццё – гэта рух. Ну і пакуль мы рухаемся, то мы жывём. У пэўным сэнсе так яно і ёсць. Калі чалавек перастае рухацца, калі ён спаралізаваны, ён пачынае медленно паміраць. На ім паяўляюцца адлежаны, атрафіруюцца ўсе ягоныя часткі цела. Ён не можа нармальна функцыянаваць. Тым больш, што ляжанне, неруханне, но таксама прыносіць вялікі боль. Асаблівым чынам, браты і сёстры, я дзесьці на сваёй скуры гэта адчуў, калі 3 месяцы ляжаў у шпіталі, калі ў мяне была праблема з нагой. І калі ты 3 месяцы ляжыш, калі ты, можа, часткова спаралізаваны, бо не можаш хадзіць, не можаш схадзіць нармальна ў туалет, пастаянна ляжыш на ложку і глядзіш у паталок, дзесьці цябе так трошкі такім халодным душам уводзіць у пэўны шок жыцця. Бо хочаш жыць, хочаш рухацца, хочаш нешта рабіць, аднак не, хвароба прыковвае цябе менавіта да ложка. Яшчэ горай, браты і сёстры, выглядае духоўны параліч. Бо наше духоўнае жыццё, так як і фізычнае, дзейнічае па гэтаму прынцыпу. Жыццё – гэта рух. Духоўнае жыццё – гэта таксама, браты і сёстры, рух. Бо калі мы рухаемся ў напрамку Бога, гэта значыць, робім нешта, каб быць да яго бліжэй, каб паказаць яму сваю любоў, каб таксама даказаць, што мы вартыя таго вялікага дара адкуплення, які Езус Христос здзейсніў на крыжы, мы духоўна развіваемся, мы духоўна жывём. Калі гэтага не робім, калі пачынаем уваходзіць у грэх, у абыякавасць, то мы, браты і сёстры, пачынаем хварэць духоўным паралічам. І калі звычайны фізычны параліч забірае ў нас фізычны рух, то духоўны параліч забірае ў нас Бога. Спаралізаваныя людзі, браты і сёстры, яны абмежаваныя. Яны не могуць зрабіць вельмі шмат спраў адносна сябе. Таксама і духоўны параліч, ён вельмі абмежаваны, бо чалавек, які ўжо увайшоў у гэты параліч, увайшоў у сферу граху, нейкай залежнасці, духоўнай абыякавасці і пустаты, то гэта чалавек, які сам
амаль не можа прыйсці да Езуса Хрыста, як не мог прыйсці да Езуса Хрыста сённяшні хворы, сённяшняга Евангелія. Яго прыносяць туды людзі. Магчыма, гэта ягоныя сябры, бо не думаю, што нейкія там прахожыя маглі бы ўзяць і прынесці чалавека, які не рухаецца, разабраць столь, бо шмат людзей было ў гэтым пакоі, гэтым доме, дзе знаходзіўся Хрыстус, і яго на гэтых вяроўках апусціць да Езуса Хрыста, каб ён на яго зірнуў, каб ён да яго дакрануўся, каб ён да яго аздаравіў. Гэта павінны былі быць людзі альбо родзічы, альбо вельмі блізкія сябры. Тыя людзі, якім бы залежала аздараўленне гэтага чалавека, якія мелі б да яго пачуцці любові і салідарнасці. Браты і сёстры, мець сяброў, тых такіх звычайных і духоўных, гэта вялікі скарб, бо гэта людзі, якія заўсёды могуць дапамагчы цябе з твайго параліча, ці фізычнага, ці духоўнага, паднесці бліжэй да Езуса Хрыста. Таму варта, браты і сёстры, дзесьці нам пераасэнсаваць, ці маем мы такіх людзей. Ці маем мы гэты вялікі дар мець людзей, якія б маглі у нейкім такім здарэнні, які б мог пашкодзіць нашай душы альбо хваробы, нейкім выпрабаванні нас узяць і занесці у напрамку нашага аздараўлення, у напрамку нейкай радасці, развязкі тых ці іншых сітуацый. Бо гэта вельмі важна, браты і сёстры, каб мы стараліся вакол сябе збіраць не такіх вось калегаў, сяброў, якія з намі толькі калі ўсё добра, калі можна зрабіць хі-хі-ха-ха, сустрэцца там на дне нараджэння, на нейкай тусоўцы, але каб гэта былі сапраўдныя людзі, якія б маглі у нашым горы, у нашым пэўным калецтве нам дапамагчы з гэтага выйсці. Браты і сёстры, вяртаючыся да той сітуацыі, калі я быў хворы, то я магу сказаць, што спісак маіх сяброў радыкальна скараціўся. Там засталося толькі некалькі асобаў. Бо пакуль ты ляжыш у шпіталі, то шматлікія пра цябе забываюць. Шматлікія ўвогуле перастаюць табой інтарэсавацца, не прыязджаюць да цябе гэтак далей. Я зразумеў, лежачы ў шпіталі, будучы ў пэўным сэнсе часткова спаралізаваным, безрухомым, хто па-сапраўднаму мае сябры. Хто да мяне прыязджаў, хто штодзённа мне званіў з Беларусі, хто пісаў мне смс-кі, хто мяне падтрымоўваў малітоўна. Гэта тыя людзі, якія мяне гэтага спаралізаванага сённяшняга Евангелія неслі да Езуса Хрыста, падтрымоўвалі мяне на духу маёй роспачы, але таксама прасілі, каб гэтая цяжкая сітуацыя майго жыцця была вырашана пазітыўна. Задбай, дарагі брат, сястра, каб вакол цябе таксама такія людзі з'явіліся, бо яны, напэўна, ёсць. Іх не будзе шмат, павер, гэта будзе адна-две асобы. Але гэта тыя асобы, якім найбольш давяраеш, якія найбольш за цябе моляцца, якія цябе разумеюць, у прысутнасці якіх ты можаш адчуваць сябе спакойна, ты не павінен гуляць нейкую ролю. Это тыя людзі, якія прымаюць цябе такім, якім ты ёсць. І ў прысутнасці гэтых людзей ты маеш пэўную асалоду, пэўную свабоду. Гэта тыя людзі, якія па-сапраўднаму таксама начыненыя Богам. Дбай пра гэтых людзей. Вельмі моцна трымайся гэтых людзей, бо кожнаму з нас, як бы моцна бы мы не стаялі на нагах, вельмі часта можа пагарджаць духоўны і фізычны параліч. І выйсці з гэтага параліча табе дапамогуць іншыя, менавіта яны. Возьмуць цябе на насілкі, прывяжуць гэтыя насілкі да вяровак і апусцяць цябе проста перад Езусам Хрыстом, перад яго любячым сэрцам, які прагне аздаравіць кожнага, хто гэтага жадае і хто да гэтага імкнецца. Але акрамя кніжнікаў і фарысеяў і ўсіх тых, якія знаходзіліся там, было і шмат проста звычайных гледачоў. Звычайных людзей, якія, можа, не занадта разбіраліся ў прароцтвах, не ведалі, што было пра Месію напісана даўней, 700 гадоў перад прыйсцем Езуса Хрыста. Таму яны па-сапраўднаму лічылі, што для гэтага чалавека самае галоўнае гэта здароўе. Ведаеце, мне здаецца, што гэта такое штосьці падобнае да нас, беларусаў. Бо як пойдзеш на нейкую урачыстасць, дзень нараджэння, юбілей, вяселля, альбо проста калі дзяленне аплаткам са звычайнымі людзьмі светскімі у нашай беларускай чэснасці сустракаем такія словы. Галоўнае гэта здароўе. Глаўнае, каб было здароўе. Глаўнае, каб вы ўсе былі здаровенькія. Jesús Христос дзесьці хоча гэты стэрэатып
што галоўнае для чалавека здароўя, пра сённяшні Евангелие, браты і сёстры, заўважце, так вот пераламаць напапалам і паказаць, што не галоўнае здароўе. На першым месцы галоўнае адпушчэнне грахоў. Я заўсёды, браты і сёстры, кажу, што калі мы кажам, што ў жыцці чалавека галоўнае гэта здароўе, мы з'яўляемся падманшчыкамі, мы з'яўляемся не да канца веруючымі людзьмі, бо Тытанік, там таксама было шмат вельмі здаровых людзей. Што гэта здароўе ім дапамагло? Ці можна сказаць, што здароўе можа быць чымсьці самым важным у жыцці чалавека? Гэта важная сфера нашага жыцця. Без здароўя нам цяжка. Але, браты і сёстры, гэта не найважнейшая рэч. Найважнейшая рэч – гэта мець чыстае сэрца, свабоднае ад граху. А праз гэта, калі яно свабоднае ад граху, калі яно ў ласцы асвячальнай, такое сэрца можна назваць благаслаўлёным, іначай шчаслівым. Таму самае галоўнае ў жыцці кожнага чалавека не здароўе, браты і сёстры, а благаслаўленне. Гэта значыць магчымасць чыста жыць, чыста сузіраць, чыста любіць, чыста маліцца, чыста быць з Богам. Менавіта Езус Христос у сённяшнім Евангелі хоча да нас дастукацца і сказаць: людзі, не цаніце вы гэта здароўе як штосьці самае каштоўнае. Як бы гэта быў найкаштоўнейшы скарб чалавецтва. Найкаштоўнейшы скарб чалавецтва ты маеш у маім сэрцы. Калі прыходзіш у канфесіянал, калі аддаеш гэта всё сваё смецце, увесь свой бруд, усё сваё духоўнае нездароўе, і я даю табе благаслаўленне, я даю табе духоўнае шчасце, я даю табе чыстасць. І па-сапраўднаму Бог сёння кажа: адпушчэнне грахоў. Вось тое, што першае я даю табе, што падкрэсліваю як пэўны прыярытэт твайго сэрца. Заўваж гэта, зірні ў гэта, падзякуй за гэта. А калі будзеш мець благаслаўленне у чыстым сэрцы, якому адпушчаны грахі, прыйдзе і здароўе фізычнае. Бог прыходзіць аздараўляць нас, а аздараўленне Бога, паўтараюся, яно поўнае не толькі ў сферы нашага цела, у сферы нашага здароўя, але над усё ў сферы нашай душы, нашага сэрца і суму. Сам момант аздараўлення, браты і сёстры, адбываецца ў Кафарнауме, горадзе, дзе затрымаўся Езус Христос у незвычайны спосаб. Бо калі ўбачыў ён гэтага спаралізаванага чалавека, ён не сказаў тыя словы, якія спадзяваліся пачуць усе, пачынаючы ад паралізаванага, пасля ягоных сяброў, якія яго прынеслі, а таксама ўсёй той вялікай аўдыторыі, якая дзесьці затрымалася ў гэтым доме. Раскопкі у Кафарнауме знайшлі самы вялікі дом, які быў даўжынёй 5 метраў. Што можа нам таксама сведчыць, што ў такі звычайны, магчымы дом у Кафарнауме магло ўвайсці, стоячы да 50 асобаў. Дык вось глядзіце, распачынаецца штосьці незвычайнае. Больш за 50 асобаў вакол Езуса Хрыста. На падлозе ляжыць спаралізаваны. Усе чакаюць. Словы: будь аздароўлены, ідзі, цяпер ты здаровы, цяпер ты можаш рухацца, цяпер ты не спаралізаваны. Але Езус Христос, ён заўсёды робіць не так, як мы спадзяемся, не так, як мы думаем. Бо ягоныя думкі – гэта не думкі чалавечыя, таму ён паступае радыкальна іначай. Ён кажа словы: адпускаюцца табе твае грахі. Браты і сёстры, Езус Христос шмат разоў аздараўляў хворых, але не заўсёды кажа пра адпушчэнне грахоў. Аздараўленне Езуса Христа, яно заўсёды нясе ў сабе аздараўленне з граху. Гэта норма. Бо гэта не аздараўленне нейкага шамана альбо нейкага там яснавідцы, гэтак далей. Бог заўсёды аздараўляючы цела і аздараўляе душу. Але менавіта ў доме, у Кафарнауме ён падкрэслівае тое, што разам з аздараўленнем фізычным гэтая асоба атрымоўвае аздараўленне духоўнае. Дзеля чаго? Аб гэтым нам засведчвае аўтар сённяшняга ўрыўка. Евангеліст Марк кажа, што вакол было шмат вучоных у Пісанні фарысеяў, якія назіралі за Христом, яны сачылі за кожным яго словам. Ведаючы іхныя думкі, ведаючы іхнае меркаванне аб новым месіі, які прыйшоў, ён спецыяльна гэта чыніць, прагнучы іх справакаваць, прагнучы іх справакаваць не толькі дзеля таго, каб яны абурыліся,
але прагне справакаваць іх да іншага мыслення, каб яны па-сапраўднаму дзесьці пераасэнсавалі тое, да чаго кліча іх Бог, каб яны па-сапраўднаму пачалі глядзець на Езуса Хрыста не на некага фокусніка, які прыходзіць тут рабіць дзесьці вось на вокліч. Зрабі, калі ласка, тут цуд, размнож тут хлеб, гэтага паднімі з ног, гэтаму адкрый вочы, гэтаму вушы, гэтаму яшчэ што-небудзь зрабі. Толькі ён прагне паказаць: я адпускаю грахі. Гэта значыць, я не проста тут чалавек, які мае нейкую надзвычайную сілу. Я Бог. Людзі, убачце ува мне сапраўднага Бога. Езус Христос праз адпушчэнне грахоў і аздараўленне спаралізаванага хоча падкрэсліць сваю месіянскую місію. Таму што прарокі прадказвалі, што месія, які прыйдзе, ён будзе рабіць шмат цудаў. Гэта будуць знакі, па якім мы зможам распазнаць таго месію, які прыйдзе. Але над усё Сын чалавечы, тытул месіі, які сустракаецца ў прароцтвах перад прыйсцем Езуса Хрыста, кажуць, што ён будзе ахвяраваны за нашы грахі, што ён будзе той ахвярай, якая наша грахі прыняць і з нас гэтай грахі змые. Таму, адпускаючы грахі падчас сённяшняга аздараўлення, Христос кажа: прароцтвы збыліся. Паглядзіце, я чыню не толькі фокусы, не толькі цуды. Я над усё Бог, які забіраю цяжар вашага граху і хачу вас вярнуць да нармальных адносінаў са мною. Таму кніжнікі, фарысеі, які лічаць сябе занадта пабожнымі, калі ласка, зруйнуйце той замак Бога, які вы пабудавалі без яго. Зруйнуйце, і на гэтых руінах я пабудую новыя думкі, новую веру, новае сэрца. Сэрца не з камня, але сэрца з цела Хрыста. Езу Хрысте, асаблівым чынам хачу сёння падзякаваць Табе за тых людзей, якія мяне прывялі да Цябе. Магчыма, гэта мае бацькі, магчыма, гэта мае дзядуля і бабуля, магчыма, гэта сябры альбо знаёмыя, якія мяне, як гэта сённяшняя паралітыка, прынеслі да Цябе. Я мог атрымаць каштоўны дар прабачэння, каштоўны дар аздараўлення. Я дзякую Табе за кожную гэтую асобу. Калі яны яшчэ жывуць, то, Божа, дай ім па-сапраўднаму сваё благаслаўленне. Калі іх ужо няма з намі, дай ім радасць прабывання з Табою. Пане Езу, я асаблівым чынам хачу падзякаваць Табе за дар святой споведзі. Асаблівы момант, калі Тваё сэрца прабачае нашыя грахі, праз гэта аздараўляе нашу душу. Гэта тое аздараўленне, якое уводзіць мяне ў стан асвячальнай ласкі. Гэта значыць у той стан найбольш блізкі да Цябе. Прагну, усім сваім сэрцам прагну быць Цябе блізка. Дазволь мне, дарагі Езу Хрысте, захаваць гэты стан асвячальнай ласкі як мага даўжэй. А калі, на жаль, я упаду, то дай мне сілы паўстаць і прыйсці да Цябе зноў. Каб не жыць у граху, каб не быць грахом, каб не сведчыць аб граху, толькі сведчыць пра Тваю міласэрнасць і любоў, якую Ты маеш да кожнага за нас. Езу, Табе хвала, Табе пашана, Табе ўся мая любоў. У моменте сузірання, брати і сестри, я хочу звернути вашу увагу на місце, де відбувається сьогоднішня ситуація оздоровлення, як фізичного, так і духовного. Євангеліст пише, що Єсус Христос знаходився у домі. Ведаем, што гэты дом знаходзіўся ў горадзе Кафарнаум. У іншых урыўках Евангелія мы ведаем, што Езус Христос часта начаваў і прыходзіў у госці у дом святога Петра, які знаходзіўся менавіта ў гэтым горадзе. Таму дзесьці так лагічным ланцужку можна дзесьці падумаць, што сённяшняя сітуацыя здараўлення адбываецца менавіта ў доме святога Петра. Браты і сёстры,
сімвал дома святого Петра, дзе адбываецца аздараўленне, гэта такі сімвал, які дзесьці накіроўвае зрок нашага сэрца да сімвала касцёла. Бо каталіцкі касцёл, ён з'яўляецца домам для ўсіх. І гэты дом Jesús Христос даверыў кіраванню менавіта Пятру. Ён паставіў яго як скалу, на якім пабудаваў гэты дом. Таму кожны намеснік святого Пятра, рымскі папа, з'яўляецца ў пэўным сэнсе Пятром сённяшніх часаў, той галавою дома каталіцкага касцёла. Таму, браты і сёстры, у гэтым моманце, калі мы прагнем засяродзіцца асаблівым чынам на волі Божай, на тым, што ён хоча сказаць, падзякуй Jesúsu Христу за ягоны дом, за касцёл. Касцёл – дом святого Пятра. За рымска папа, які гэтым домам кіруе. Бо гэта той дом, дзе ты па-сапраўднаму можаш атрымаць аздараўленне, як тое фізычнае, так асаблівым чынам тое духоўнае. Бо праз аздараўлення нашага сэрца, нашых думкаў, нашай душы і сумлення мы па-сапраўднаму робімся бліжэй Jesúsa Христа. А гэта значыць, можам быць бліжэй яго любові, зразумець ягоную волю і праз гэта асвяціць сваё жыццё. Няхай дом Пятра, частку якога з'яўляешся ты, благаслаўляе цябе, аздараўляе цябе, робіць цябе па-сапраўднаму духоўна рухомым чалавекам. А я, браты і сёстры, як звычайна прашу вас пасля гэтага каротенькага відэа 5 хвілін пасядзіце ў цішыні, паразважайце, паслухайце тое, што кажа вам Jesús Христос. Няхай добры Бог аздараўляе вашыя сэрцы, думкі, вашы меркаванні. Не бойцеся паддавацца таксама пэўным правакацыям, бо Христос правакуе, каб мы больш глыбей уваходзілі ягоную навуку, ягонае Евангелие. І, браты і сёстры, як звычайна прашу, ставьте падабайкі, подписывайтеся на наш канал, распаўсюджвайце гэтае відэа. Няхай Божая вестка, Евангелие распаўсюджваецца па ўсім свеце. Усяго найлепшага, з Богам!